Нынешний год пошлем доходцу 1002 помене. Захар! Руцінная трагедыя ў жанры рускай дрымоты. Менавіта так галоўны рэжысёр тэатра Тимофей Ільеўскі акрэсліў жанр спектакля. Ён жа стварыў арыгінальную інсцэніроўку класічнага твора рускага пісьменніка Івана Ганчарова. Паводле ідэі Абломаў.ру гэта нейкі месседж. Заклік задумацца аб актуальнасці праблематыкі Абломова ў сённяшні час. Действие в этом спектакле, оно перемещается во времени и в пространстве. Такие люди, как Обломов, живут среди нас, вокруг нас. По большому счету, в глубинах нашей славянской, восточнославянской души, будь мы русские, белорусы, украинцы, мало что поменялось с тех времен. У гэтым годзе спаўняецца 160 гадоў з першага выхада рамана «Абломаў» у свет. Спектакль дэманструе прамую сувязь персанажаў Ганчарова з сучаснасцю. Усе яны яркія і адметныя, прадстаўляюць розныя слаі грамадства, па-свойму іх рэпрэзентуюць. Галоўны персанаж Ілья Іліч Абломаў у выкананні вядучага майстра сцэны Сергея Пяткевіча прысутнічае ў некалькіх эпохах і пранізвае сабою час. Таксама ў пастаноўцы задзейнічаны Алексей Шчарбакоў, Тацяна Строк, Вячеслав Цыцкоўскі, Сергей Кондратюк і іншыя артысты. Сама художественная стилистика спектакля, она довольно эклектична. Она дает отсылы где-то к классике, классицизму XIX века, к соцреализму XX века. Современность не затрагивается, давая возможность современному зрителю задуматься, каким же является Обломов современности. Работа над пастаноўкай доўжылася 5 месяцаў. У выніку глядач атрымаў амаль 2,5 гадзіны тэатральнай дзеі. Я провожу параллель с современностью, параллель со своей жизнью, с жизнью с моего окружения. И очень трогательно. Мне очень понравилась игра актеров. И до того, как я сюда пришла, я прочитала само это произведение для того, чтобы быть в курсе. Произведение такое, как «Обломов», оно никогда не выйдет из моды. То есть оно всегда, мы каждый, кто сегодня присутствует на этом спектакле, увидит хоть немножко в себе Обломова. Наступны паказ спектакля «Абломаў.ру» адбудзецца 23 лістапада.